Жывая спадчына — гэта праграма пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 2 жніўня 2016 года у спіс нематэрыяльнай культуры трапіў абрад «Проводы русалкі». Хочаце — верце, а хочаце — не, але калі надыходзіць русальны тыдзень, то бок адразу ж пасля праваслаўнай тройцы, у вёсцы Вялікі Бор з'яўляецца русалка. Ходзіць, бродзіць яна тут па дварах ды па вуліцах, па палях ды агародах, дзяцей палохае, ваду ў калодзежах каламуціць. Коням грывы заплятае. Шмат якой шкоды прыносіць. Русалка – это дрэнная істота. Яна ходзіць па вёсцы, дзяцей на сажалках топіць, каням грывы сплятае. Потым, чтоб рассорить соседей, так, яна, от гавораць у дзярэўні, завіткі завівае. Што тут казаць? Беларусь у фантастычных апавяданнях. Не хапае толькі Яна Баршчэўскага. Але з гэтай роляй цудоўна спраўляецца Галіна Харошка, адна з галоўных удзельніц абрада «Проводы русалкі». Яна чалавек праваслаўны, але дакладна верыць у русалку. І маці яе верыла, і бабуля. Увогуле, усе велікаборскія жанчыны вераць у прысутнасць русалкі. Русальная нядзеля, не патрэбна шавяліць зямлю. І ёсць градавая, вот як среда на этой русальной неделе, яна называется градавая. Если будешь шавяліць зямлю, то можа пабіць град. После русалки бери, рабі ўсё. Русалка ходзіць па вёсцы і робіць шкоду ўвесь тыдзень пасля тройцы. А ўжо ў нядзелю жанчыны і дзяўчаты збіраюцца, рыхтуюць кветкі, плятуць вянкі і спрабуюць гэту русалку правесці за вёску ў поле. Такім чынам людзі вераць, што выганяюць разам з русалкаю ўсё дрэннае са свайго сяла. Проведу, проведу, русалочку до бору, русалочку до бору. А сама молода, пойду ко мору, пойду ко мору. Проведу, проведу, русалочку до грушки, русалочку до грушки. Ухайте! А сама молода, пойду подушки, пойду подушки. Проведу, проведу, русалочку. Русалочку да бору, русалочку да бору. У! А сама молода пойду до дому, пойду до дому. У! Мама моя рассказывала немного. Ну, русалка такая вот была, какая-то, что-то, наверное, моя как провиненная, ці что она, откуда она, это я тоже не могу знать, откуда эта русалка. Ну, дети боялись ее, она, что, или она проклятая какая была, или что, и она в жыце все ховалась. Говорят, русалка ховается в жыце. Мы всюду это збираем, всякие цветы живые, там из болота такого нарывали такие луговые цветы. И делали венки, и шли ей с этой русалкой. Проводили молодую девушку, волосы распущенные. Марыя Сяргееўна Дземідзенка — карэнная жыхарка вёскі Вялікі Бор. Тут нарадзіліся яе бацькі, а таксама бацькі бацькоў. Кажа, што абрад гэты стары прыстары тройчы спыняўся. Першы раз, калі пачалася Вялікая Айчынная вайна, другі раз, калі ўзарваўся Чарнобыль, а трэці, калі ў вёсцы пачалі хварэць на каранавірус. Я поздно участвовала. У меня случаи стали случаться, я замуж пошла тут с дочкой, потом и брат мой, и невестка, все стали умирать. И я уже вся была, это вот, все хоронила. Сестра моя в Германии была тоже пленена, то и детей немало. Приехала, тоже была на военном заводе, работала девочка, 16 годов. Их раньше похватали в Германию. Ну, в Германии была война. В каком, я не знаю, 43-ю началась. И нашу деревню спалили немцы, и нас увезли в Германию на работу. Первый раз были мы где-то за какой-то решеткой, за проволокой. Потом снова нас перебирали, потом снова. А потом уже такое было, что не, есть и мне у них ничего не дали. Бруку. Вот такую картошечку и баланду. Акрамя русалкі галоўным атрыбутам абрада з'яўляецца вянок. Шмат маленькіх і адзін велізарны. Яго нясуць адначасова некалькі жанчын. Спяваюць рытуальныя русальныя песні, адна з галоўных: «Правяду русалачку да бору». У словах гучыць матыў засцярогі ад шкоднага ўздзеяння русалкі. Адсюль імкненне хутчэй ад яе пазбавіцца і пайсці ў камору ці ў падушку або к татку ў клець. Проведу, проведу русалочку да бору, русалочку да бору. А сама молода пойду в камору, пойду в камору. Проведу, проведу русалочку да грушки, русалочку да грушки. А сама молода пойду в подушки, пойду в подушки. Проведу, проведу русалочку в темный лес, русалочку в темный лес. А сама молода, пойду к татку в клеть, пойду к татку в клеть. Проведу, проведу русалочку да гору, русалочку да гору. А сама молода, пойду до дому, пойду до дому. Собирались бабы. Вот, и они ж знали песни эти, матка вот моя уже померла она. И все, и они собираются, бабы, ведут сюда. А уже там, пока на селе, у той бок вели бабы старые. Матка моя ходила до этого вот соседя, да все поберутся в эту шеренгу и песни спевали. А мы, дети, бегали за ими следом. Софья Апанасюк — адна з найстарэйшых удзельніц абрада. Але па стану здароўя яна ўжо 2 гады русалку не праводзіць. Аднак добра памятае, як гэта было ў Вялікім Бары ў часы яе маладосці. Кажа, што аднаўленне абрада пачалося дзесьці ў 1949 годзе. Я не помню про войну ничего, не знаю. 2 года было мне. Так я только знаю, что як из лесу мы ехали, 5 годов просидели в лесе. Так ехали на корове. Вот на корове, это я помню. У нас была корова, и она все 5 годов проходила за нами следом. У Великий Бор приехали, тут же все было спалено. Вот это у нас, вот эта будка у меня стоит. Матка сложила такую хату, сама одна, без мужика. Сложила хату, и мы уже жили у этой хате. Софья Уладзіміровна расказала, што абрад провады русалкі быў вельмі папулярны яшчэ да вайны. Усе русальныя песні на памяць ведала і добра спявала яе маці, Праскоўя Данілаўна Харошка, 1915 года нараджэння. Усе гэтыя абрадавыя песні, якія сёння спяваюць жанчыны, пайшлі ад Праскоўі Данілаўны. І як ужо адзначыла Софья Уладзіміровна, па вёсцы праводзілі не адну, а дзве русалкі па розных вуліцах. Сёння велікаборцы вядуць русалку па цэнтральнай вуліцы за сяло. А раней гэтае месца мела назву Лушчавіны. Пачынаўся абрад якраз ад калодзежа, насупраць якога стаіць прыгожая хатка у колерах сантарыні Соф'і Апанасюк. А наши хлопцы, рыболовцы, поймали жабу на болоте. Поймали жабу на болоте, разбили яе на колоде. Еще не разбили, а уже поделили. Всему тому по клешечке, за полюбили, за лесочки. Но только уже нет, не носили венки бабы. Бабы уже шли с хустками, все только песни пели. Пели песни. О. Бабы не спявалі только песни, шли по селу, вот такого, и спявалі песни. А не было никакой ни русалки бабы, ничего они этого не делали. Когда они стали работать у клубе, так вот уже и они стали вот это вот русалку и эту вести сами. Сами уже придумали вот это его, что девка там, хлопец, идеи, это самое, все вот это вот, они все придумали. Калі Софья Уладзіміраўна кажа «яны», то мае на ўвазе сваю дачку Жанну і зяця Анатолія. Так, русалкі ў абрадзе пасля вайны і да 90-х гадоў не было зусім. Яе прыдумалі. Жанна Уладзіміраўна і Анатолій Іванович Харошка некалі працавалі кіраўнікамі великаборскага клуба. У 90-е пасля перабудовы усе пачалі зноў займацца адраджэннем нацыянальнай культуры. Абрады былі ў модзе. Вось так і з'явілася русалка. Не было русалки, не было, правильно, не было русалки. Венок не шли бабушки, большой венок не шли над головою. И хусточка, да, высоко поднимали руки, не шли. Это ж тоже надо вынести руки ж. Старые уже все были. А свои маленькие, которые уже приносили на огороды, они вешали на руку. А потом освещали над огнем и уже несли на огороды. Русалку, считайте, не то что придумали, но эта жена и должна быть была, русалка эта. Ее ж сгоняют, села ж сгоняют кого? Русалку сгоняют, нечисть, чтобы она все плохое с собой забрала, загнали ее, хворобы все, чтобы ушли, и чтобы мы уже жили, як той кажа, счастливо все. Жанна Харошка — гэта дачка Соф'і Апанасюк і ўнучка той самай Праскоўі Харошка. Маці і дачка шмат гадоў працавалі ў культуры, зараз на адпачынку, аднак абедзве сцвярджаюць, што гэтая русальная жывая спадчына пайшла менавіта ад Праскоўі Данілаўны. Сёння ад Праскоўі Данілаўны засталіся абрадавыя русальныя песні, яе партрэт і яе маленькая драўляная хатка, у якой яна жыла да канца свайго жыцця. Это от бабушки этой, вот что сейчас мы находимся возле дома ее, это от ее. Да, потому что раньше так не сильно, что те песни так, мы ж малые не понимали, так бегали следом за той русалкой. А это вот старейшая вот мама моя, и она и не знала этих русальных песен. Так и она богата всяких песен. Она же тоже работала за клубом, и она всяких-всяких песен знала. Но вот русальных не. А так я, считайте, записала, вот и все, и пошло. Это я лично записала от ее, с сестрой со своей, сестра у меня здесь живет, работает в школе, так мы с ей записали. И вот оно, считайте, пошло и осталось. И осталось спадчына, а так бы все. Весна, весна, весняночка. У! Где ж твоя дочка Марьяночка? У! Ой, моя дочка у садочку шиє сорочку своему сыночку. У! Ой, я на шее вышиває, дай на казака поглядає. У! Бери, казача, нехай не плача, бери, казача, нехай не плача. У! Дарую тройку вороную, бери Маруську молодую. У! Жанна Харошка ў клубе ўжо не працуе, але кожны год праводзіць «Русалку». Дарэчы, менавіта яна прыўнесла ў абрад не толькі русалку, але і яе выган у жыта і зрыванне з яе травяной сукенкі. Нічога гэтага не было. Усё праходзіла значна прасцей. Збіраліся жанчыны, плялі вянкі і з песнямі ішлі за вёску. Там разводзілі вогнішча і асвячалі гэтыя вянкі. Усё. Огонь, огонь, забери все хвори, забери все ненастья, забери все, да, все дрянное, отдай нам здоровье, бадьорость и добробыт. Огонь, огонь, забери все хвори, отдай нам бадьорость и добробыт. Огонь, огонь, забери все от нас хвори, отдай нам великий урожай. Берешь венка этого, а горит же костер, горит. Свои снимаем с головы венки, освящаем их, и этого великого освящаем венка. Людей же иде богато, так они и рвут ветя, венка этого, разрывают этого венка и сплетают себе веночки, и потом несут до дому на капусту. Все, отошли, отошли, все отошли. Подождите! Всем стоять! А потом надо прятаться. Кирилл, побег! Все прогоняют. Ой, какая красота! Ее кавалеры... Да хватит же русалцы быть у вёсцы. І русалка чуе слова і ўцякае у жыта. А обычно там всегда жито. И все гонятся за русалкой, чтоб догнать русалку и сорвать из русалки. И она ж у оденнем ету, сорвать ветча это из русалки. Што я вам скажу? Быць русалкай у абрадзе так сабе роля. Спачатку цябе вядуць праз усю вёску нібы каралеву, а потым раз у адзін момант накідваюцца ў жыце дзеці і мужчыны, каб парваць у шматкі гэтую жывую сукенку. Аднак традыцыя ёсць традыцыя. Можа, 1000 гадоў таму у язычніцкія часы было яшчэ горш. А сёння і тое, што збераглі, і тое, што прыдумалі, ужо таксама традыцыя, якая знаходзіцца ў спісе гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі. Галоўнае, каб і праз год у Вялікім Бары загучала русальная песня. Проведу, проведу русалочку в темный лес, русалочку в темный лес. У, а сама молода, пойду к татку ў клець, пойду к татку ў клець. У, проведу русалочку да бору, русалочку да бору. У, а сама молода, пойду до дому, пойду до дому. У!